Вітаю, я Воля. Olá, gente. Meu nome é Patterson. E hoje nós vamos falar sobre as línguas maternas, porque hoje, dia 21 de fevereiro, é o Dia Internacional da Língua Materna. Você já ouviu sobre esse feriado? Так, уже чув. Это Международный день родной мовы. Так, это святкуется по всем свете. E aqui no Brasil se comemora? Você já comemorou esse dia aqui de algum jeito? В Бразилії колись щиро не пам'ятаю. Мені здається, тільки після того, як я з тобою познайомився, я ведав, що є такий день. Qual é a sua língua materna? Моя родна мова португальська, але це, я колись щиро так себе не ідентифікую з цією мовою. Тобто мені не було вибору. Я завжди думав, ще з маленства, чому ми розмовляємо по-португальську. Кожний год ми святкуємо два особні дні незалежності від Португалії. Тобто ми гоноримося, що ми незалежні, але все одно розмовляємо на португальській. Я ніколи не розумів. Як відказ на твоє питання, так, моя родна мова португальська. Ou seja, a sua língua nativa, a sua língua materna é português, porque é a língua que você aprendeu a falar na infância, né? Так, це перша мова у моєму житті. Porque pra gente em Belarus esse conceito de língua materna acho que é um pouco diferente, porque hoje em dia tem pessoas que começam a falar belarusso desde a infância, os pais falam belarusso, a criança também, e tem famílias onde se fala mais russo mesmo na família. E mesmo assim as pessoas consideram sua língua materna belarusso. Mesmo se não for a língua da mãe, nem for a primeira língua adquirida na infância. Inclusive no censo a gente pôde ver que muitas pessoas consideram belarusso como a língua materna. E muito menos do que isso falam no dia a dia. Usam ela como a língua mais comum da comunicação diária. Então, eu acho que pra gente, a língua materna não é tanto a primeira língua adquirida na infância, mas é a língua que é a língua do nosso povo, a língua que a gente se identifica. Então, se eu sou belarussa, independente de que língua eu falo no dia a dia, a minha língua é belarussa, porque é minha identidade. Мені здається, це трохи як у нас з корінними народами, що, у принципі, їхня мова вельми відрізняється від нашої, у сенсі, португальська ближче навіть до білоруської, чим тутейші мови. Але так само нельзя сказати, що вони заміжні мови. Тобто, коли я вивчив білоруську, це я вивчив заміжну мову. Це не моя родна мова. Але, мені здається, коли б я вивчив, наприклад, гуарані розмовляють у Бразилії і не тільки. До речі, це одна з офіційних мов Меркосура. Меркосур – це у нас зв'яз економічний. І я б не змог сказати, що це заміжна мова, хоч вона зовсім відрізняється від португальської. І так само, мені здається, з іншого боку, ось, наприклад, тут написано «Омолу», це Ориша, це у нас Бог у афро-бразильській релігії кандомбле. Так само я не можу сприймати його як заміжний, бо хоч його не з Африки, тобто спочатку це люди оттуль, яких сюди привозили, це частка моєго життя і моїх коренів. Я не можу це сказати як неродне. Так що я вас розумію. Ou seja, você poderia definir alguma língua materna diferente do português para você, ou seria mais complicado do que isso? Так, складно сказати, бо я не ведаю менавіта на якій мові мої предки розмовляли, бо їх пригнатали португальці. Тобто, коли була у нас окупація, колонія, ця частка нашої історії, принаймні у документах, трохи згубилася, або так само то, що є. Я, коли щиро не вельми вірю, бо це криниці наших ворогів. Тобто, це быццам, не ведаю, то, що ти ведаєш про історію твоїх предків, це поводле їхніх ворогів. Це вельми складно
Кажуть, што мовы, на якіх тут размаўлялі, да партугальцаў, гэта мова тупінамба. А тыя народы з Афрыкі, якіх прывозілі, гэта Yoruba, Igbo, у большасці людзі з краіны, якая сёння завецца Нігерія, таксама Igbo, таксама Кімбунду, адтуль, дзе сёння Ангола, напрыклад. Але цяжка сказаць. Дарэчы, я лічу, што ў Беларусі гэта вельмі файна, што ў вас ёсць такая магчымасць вучыць беларускую ў школе. Гэта мусіць кожнай вучыць, бо у нас няма такога. То бок толькі португальскую вывучаем і ўсё. Assim, por que você decidiu aprender белорусский? Яшчэ ў 2012 годзе я вырашыў размаўляць па-беларуску, то бок вучыць беларускую. І мне здаецца, гэта было, калі мы шпацыравалі па Нязвіжа. І я бачу гэтую гісторыю, гэтую краіну, вялікую гісторыю, прыгожую краіну. Я думаю, што трэба размаўляць на мове гэтай краіны. Без гэтага, мне здаецца, я бы не зразумеў Беларусь. І таксама маю жонку, маю каханую, я бы не зразумеў. Так, настолькі добра, як я цяпер разумею. Você acha que aprender a língua nativa da pessoa ajuda a entender melhor? Так. Я лічу, што калі чалавек размаўляе на іншай мове, то ён быццам іншы чалавек. O que você acha, assim, do ponto de vista de brasileiro, o que seria mais interessante na língua belarussa? Alguma particularidade? O que você achou estranho, talvez? З пункту гледжання лінгвістики, мені здається, це вельмі унікальна мова у тим, що, наприклад, є гук «в». Гэта, мне здаецца, не ў воднай іншай славянскай мове. Nem o som mesmo? Так. Eu sabia da letra, mas eu nunca parei para pensar que o som também não é muito típico, né? A Bielorrússia também tem a letra, né? A gente também tem uma letra aqui, uma letra única que representa esse som. У короткая, бо нескладовая, и это літера... meu Deus. Я почала размовляць по-беларуску. Тут бem, eu posso falar português, então. Гэта літара, якая існуе толькі ў беларускім алфавіце на сёння. Ёсць у горадзе, дзе я расла, у Полацку, гэта самы старажытны беларускі горад, Полацак, і там стаіць помнік літары ў кароткая. Мы вельмі шануем, конечно, гэтыя літары, гэта вельмі істотна для нас. Uma coisa interessante do belarusso para mim é que no início era difícil entender a diferença entre R e H. Hoje é tão óbvio, mas na época era difícil. Então falava pra Volha, por exemplo, eu tô com fome, é холодный. E aí você tá com frio, ela ficava confundindo, né? Hulhar, por exemplo. Hulhar soa meio estranho se você pronunciar errado. E eu tinha estudado fonética на faculdade, fonética e fonologia. Бабуля і дзядуля ў партугальскай гэта нешта вельмі дзіўнае, таму што аво гэта дзядуля, а аво гэта бабуля. Чаму у іх там гэтыя дзве о пішуцца яны амаль аднолькава, там толькі графічны сімвал мяняецца у канцы, і я, можа, гады два намагалася зразумець, як гэта вымавіць і ў чым розніца. Але таксама, калі ты пачаў вучыць беларускую мову, ты ўжо ведаў кірыліцу, але таксама цікава, што по-беларуску можна пісаць лацінкай. Як табе такое? É interessante, eu gosto muito da latinca. Às vezes eu compartilho alguma coisa assim nas redes sociais, né? E faço algum comentário em belarusso usando latinca. Porque eu acho que, pessoalmente falando, me parece que assim é uma maneira de mostrar, olha, eu conheço tanto essa língua que eu escrevo nesse alfabeto, que muita gente em Belarus não conhece, não domina. Але лацінкай могуць не карыстацца штодня, але лацінка вельмі істотная, таму што яна ўжываецца афіцыйна ў транскрыпцыі назваў, геаграфічных назваў, так? І гэта у метро, напрыклад, можна пабачыць надпісы лацінкай. Гэта вельмі істотная такая частка. Os mapas. Так. Enfim, gente, uma coisa que eu gostaria de dizer como conclusão, não sei, é que гэта завжди добре розмовляти на мовах, то бок
Мені здається, гэта дрэнна, калі не размаўляеш на мове. Таму праблема ў Беларусі ці ў Бразіліі ці ўвогуле не істотна дзе. Гэта не чаму размаўляюць на нейкай мове, але чаму размаўляюць толькі на гэтай мове. Мне здаецца, гэта вельмі добра размаўляць на розных мовах. І я ганаруся, што я размаўляю па-беларуску. Я таксама ганаруся, што ты размаўляеш па-беларуску. Я не ганаруся, што я размаўляю на іншых па-беларуску. Гэта гонар размаўляць. Шануйма нашыя мовы. Шануйма. Vamos respeitar as línguas, todas as línguas. As nossas e sem as hierarquia. das outras pessoas também. E de nossas antepassadas também, nossas línguas ancestrais, que muitas vezes estão vivas. Não deixem as pessoas convencerem você de que acabou, de que está no passado. Está no presente. Está no presente. Размаўляйма, камунікуйма і шануйма мовы. З днём роднай мовы вас. Feliz Dia da Língua Materna. До встречи. Até mais.